Да іншых тэм. Трагедыя здарылася ўначы ў Калінкавіцкім раёне. Каля апоўначы на 175-м кіламетры аўтадарогі М10 мяжа Расійскай Федэрацыі Гомель-Кобрын аўтамабіль Volkswagen Крафтера здзейсніў наезд на пешахода. За рулём знаходзіўся 37-гадовы кіроўца, які рухаўся з боку Гомеля. Пад кола аўтамабіля трапіў 59-гадовы мужчына. Паводле папярэдняй інфармацыі, пешаход быў нецвярозы і рухаўся пасярэдзіне праезнай часткі. Ситуацию ускладнила отсутность святлоотбивальных элементов. У цемры водитель просто не паспеў своечасова заўважыць чалавека на дорозе. Ад атрыманых траўмаў пешаход загінуў на месцы. Госавтоинспекция призывает водителей и пешеходов быть осторожными при движении по дороге. В темное время суток пешеход обязан быть обозначен световозвращающим элементом и двигаться вне населенного пункта по краю проезжей части навстречу движения транспорта. Если вы заметили пешехода, который движется по дороге в темное время суток, позвоните по телефону 102. Один звонок можа выратаваць чалавечае жыццё і засцерагчы вадзіцеляў ад трагічных наступстваў.